Дарагія мае суродзічы і сябры беларусы. Перадусім хочу прывітаць усіх вас з нашым вялікім нацыянальным святам 25 сакавіком. 25 сакавіка 1918 году наш народ пасля амаль 1,5 стагоддзя няволі абвесціў свету, што ён скідае з роднага краю апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці, якую гвалтам накінулі расейскія цары на наш вольны і незалежны край. Хочу припомніць тут, што наш нацыянальны герой Кастусь Каліноўскі ужо паўстагоддзя раней папярэджваў наш народ, што зажыве ён свабодна толькі, калі маскаля над ім не будзе. Гэтыя словы наша гісторыя пацвярджае. Менавіта бальшавіцкая Расія патапіла ў крыві незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Менавіта з Масквы ішлі загады на знішчэнне ў курапатах нацыянальнай творчай і навуковай эліты, на ліквідацыю працавітага сялянства. Памкненні беларусаў да свабоды і незалежнасці свайго краю нязменна душыліся. Нам даводзілася цярпець і фізічны, і духоўны Чарнобыль. А нядоўгі час нацыянальнага адраджэння быў спынены стаўленікам Масквы Лукашэнкам. На жаль, пасля ледзь стагоддзя акупацыі і хітрай прапаганды з боку тае самае Масквы, свет забыўся пра беларусаў, пакуль наш народ не прыпомніў яму у 2020 годзе пра наша існаванне. Толькі дзякуючы вашаму гераізму і адвазе сотняў тысяч беларусаў, якія выйшлі пад чырвона-белымі сцягамі на вуліцы Беларусі, мы аджылі. Калі б зноў не ўмяшалася Масква, магчыма, мы ўжо жылі б у нашым вольным краю і не змагаліся б сёння за вызваленне тысячаў палітычных вязняў, якія яшчэ ўсё сядзяць за кратамі ў Беларусі. Дарагія мае суродзічы беларусы, не дазвольце нашым адвечным ворагам здзекавацца над вамі толькі таму, што гэта выгадна аднаму чалавеку. Не давайце нікому называць вас агрэсарамі суседняй краіны. Мы стары еўрапейскі народ, нашае месца ў дэмакратычнай Еўропе, і толькі тады, калі мы станемся незалежнымі ад так званага старэйшага брата, толькі тады мы зоймем тое пачэснае месца між цывілізаванымі народамі свету, на якое мы маем поўнае права. Хочацца верыць, што тады ні Масква, ні тэрор не згасяць тае паходні, якую мы будзем несці шчыльнымі радамі наперад. Дарагія мае сябры, прашу тых з вас, хто яшчэ не далучыўся да змагання за волю і незалежнасць бацькаўшчыны, каб памяталі, што будучыня наша залежыць ад кожнага і кожнае з нас. Так як нашыя продкі ў 1918 годзе, разам мы вызвалім наш мілы і чароўны край. Дык памажы нам, Божа! Жыве Беларусь!